О, цудоўна, у майго сталкера ёсць сябар. Не сябар, ён заб'е цябе, сёння вечарам, вымовіў я крыху больш выразна. Я быў бы задаволены сабой, але прыкладна ў той жа час я заўважыў, што не адчуваю рук. Адзін погляд уніз, і я зразумеў, чаму. Мае запясці былі прывязаны да падлакотнікаў крэсла дзікай колькасцю клейкай стужкі. Божухна, колькі рулонаў яна выкарыстала для кожнай рукі. Потым Стэфані сказала тое, што прымусіла мяне забыць пра мае рукі, якія ўжо сталі фіялетавымі. Я ведаю. Што? Спытаў я, і голас мой прагучаў аддалённа і павольна, нібы са зламанага дынаміка ў другім канцы пакоя.